Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вамі Ганна Панцялеева і Дзмітрый Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме. Убачым легендарны спектакль «Звер» пермскага тэатра «У моста» на старэйшай беларускай тэатральнай сцэне. Завітаем на прэм'еру камедыі «Каханне і галубы» ў пастаноўцы расійскага рэжысёра Сяргея Фядотава ў маладзёжны тэатр. Узгадаем атмасферу 18 міжнароднага маладзёжнага тэатральнага форуму «Март-Кантакт». Пачуем рок-оперу «Граф Монтэ-Крыста» ў суправаджэнні прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь. Даведаемся, што творча звязвае мастачку з Ніжняга Новгарада Наталью Панкову з беларускай сталіцай. Разгледзім узоры на двухметровай 3D-сукенцы спявачкі на канцэрце сімфанічнага аркестра Белтэлерадыёкампаніі. Паслухаем новую праграму Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі імя Міхаіла Фінберга, прымеркаваную да 340-годдзя Баха. Агучым жанравую палітру юбілейнага фестывалю музыкі «Мінская вясна». І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. І пачнем праграму з віншаванняў. На гэтым культурным тыдні сваё прафесійнае свята адзначылі прыхільнікі Мельпамены — Сусветны дзень тэатра. Гэта свята не толькі для акцёраў, рэжысёраў і сцэнографаў. Гэта свята для кожнай гардэробшчыцы тэатра, работніка сцэны, гукарэжысёра, асвятляльніка і нават білецёра. Бо, як у 1933 годзе напісаў Канстанцін Станіслаўскі, тэатр пачынаецца з вешалкі. Наведваць тэатр — гэта магія, якой хочацца дзяліцца. У Беларусі працуе 28 прафесійных і больш за 1800 аматарскіх тэатраў. Найстарэйшы існуючы з іх — Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы. У гэтым годзе ён адзначыць 105 гадоў. Менавіта на яго базе на гэтым тыдні адбылося пасяджэнне калегіі Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, на яком была агучана культурная сталіца Беларусі 2026 года. За права пераняць эстафету ад Іванова спаборнічалі Паставы, Мазыр, Ваўкавыск, Асіповічы і Салігорск. Падчас прэзентацыі сваіх праграм на атрыманне высокага звання гарады-прэтэндэнты расказалі пра сваю унікальнасць і самабытнасць, зрабіўшы экскурс у гісторыю рэгіёна і культурную спадчыну. Па выніках калегіі культурнай сталіцай 2026 стануць Поставы. Мы для себя всегда принимаем такие комплексные подходы в оценке каждого населенного пункта. Это не только наличие инфраструктуры, сети учреждений культуры, творческих коллективов, либо каких-то уже состоявшихся достижений на ниве культуры. Но мы иногда даже смотрим для себя, где можно приданием статуса культурная столица Беларуси подстегнуть регион к дальнейшему развитию в сфере культуры. Таксама найстарэйшая тэатральная сцэна краіны на гэтым тыдні стала месцам сустрэчы беларускай публікі з артыстамі пермскага тэатра «У моста». У межах гастроляў калектыў прадставіў у Мінску свой легендарны спектакль «Звер». Сталічным гледачам прапанавалі сюжэт са свету постапакаліпсіса. Пастаноўцы ўжо 35 гадоў, і яна прымала ўдзел у 20 фестывалях. У ёй задзейнічаны ўсяго 5 артыстаў. Пры гэтым спектакль настолькі магічны, што яго разумеюць і без слоў. Спектакль про любовь и спектакль про веру в человека. Все равно человек победит. Все равно человек останется человеком. А еще это спектакль предостережения. На творчым рахунку рэжысёра больш за 50 спектакляў, пастаўленых за мяжой. На гэтым тыдні спіс папоўніла лірычная камедыя «Каханне і галубы» па п'есе Уладзіміра Гуркіна у Беларускім дзяржаўным маладзёжным тэатры. Такі падарунак Сяргей Фядотаў прадставіў беларускай публіцы да Сусветнага дня тэатра. На фоне камічных сітуацый, вядомых фраз, якія ўжо даўно сышлі ў народ, ён прадставіў драму, якая прымушае задумацца пра каштоўнасці сям'і і сапраўдныя пачуцці. Гісторыю з культавай стужкі, што стала народнай, пастаноўшчык з Пярмі паставіў на айчынных падмостках за кароткі тэрмін, прыкладна за паўтара месяца. Для яго прэм'ера стала своеасаблівым вяртаннем у дзяцінства, а таксама прысвячэннем маці. Каб паглыбіць артыстаў у знаёмую для сябе атмасферу, Сяргей Фядотаў прапанаваў арыгінальную канцэпцыю рэпетыцый. Ён уключаў музыку і прасіў саміх акцёраў расказаць пра сваё разуменне часу, у якім адбываюцца падзеі спектакля. Главное вот этот посыл найти, вот этой доброты какой-то, любви какой-то бесконечной вот этой. И чтобы еще и получилось выплеснуть в этот зал. То есть он очень много времени и Очень много говорил именно вот об этом энергетическом посыле. То есть не то, что говорил, он даже показывал нам. Цікавая і сцэнаграфія. Візуал на сцэне адсылаецца да класічных павільённых дэкарацый кіно. Кожны прадмет на сцэне не проста частка прасторы, а элемент падзей. Агульную стылістыку імпрэзы падтрымлівае і музычнае афармленне. Спектакль обозначена как лирическая комедия, но там вот все, что любовь в себя вмещает, это и страсти, и измены, это и взрывы эмоций, это встречи и прощания. Все это есть в нашем спектакле. Гісторыю пісалі ў межы дзвюх лакацый, што раздзяляюцца пры дапамозе святла. Гэта больш умоўная прастора курорта і двара сямейства Кузякіных. Дом галоўных герояў нагадвае сапраўдны будынак. Адзін з самых сімвалічных і цікавых элементаў тут галубятня, унутры якой размясціліся жывыя птушкі. Кроме того, что они периодически воркуют, они еще наблюдают, они все сцены, они подходили к краю, значит, клетки своей и наблюдали, как играют артисты. Вот. И даже эти голуби, они очень полюбили Наталью Дуванову. И как только выходила Раиса, они начинали ворковать. Пры рабоце над сваёй п'есай Уладзімір Гуркін натхняўся рэальнымі людзьмі. Характары Васіля і Надзеі Кузякіных аўтар спісаў з уласных бацькоў, а дуэт дзядзькі Міці і бабы Шуры з дзеда і сястры бабулі драматурга. Месца падзей таксама адлюстроўвае родны горад Чарамхова. Адзіны вобраз, прататып якога Уладзімір Гуркін не раскрыў, Раіса Захараўна. Прекрасная, одинокая женщина, которая хочет любви, которая заслуживает этой любви. Она на самом деле очень наивная, добрая, искренняя. Вот. И в каких-то своих фантазиях она живет, иллюзиях. Вот. Но это тот человек, который никому не хочет на самом деле действительно сделать плохо. Адной з інтрыг свежай прэм'еры маладзёжнага тэатра часткова з'яўляецца і сам сюжэт. У п'есе першакрыніцы ёсць шэраг сцэн, што не былі паказаны на вялікім экране. Адшукаць іх у наступны раз можна будзе 8 красавіка. У Магілёве на гэтым тыдні развіталіся з 18-м міжнародным маладзёжным тэатральным форумам «Март-Кантакт». Па традыцыі фестываль завяршыўся ў сусветны дзень тэатра. Тэатральная публіка і яго ўдзельнікі правялі разам 8 незабыўных творчых дзён, убачылі і абмеркавалі спектаклі з Беларусі, Расіі і Азербайджана. Уладальнікам галоўнага прыза «Залатая маска» стаў калектыў тэатра фестывалю «Балтыйскі дом» Санкт-Петербурга за спектакль «Палата нумар 6». Моладзевае журы назвала лепшай пастаноўку «Дуброўскі» ульянаўскага моладзевага тэатра імя Аляксандрава. А прыз сімпатыі гледачоў у мюзікла «Кармен. Гісторыя Хасе» Арлоўскага дзяржаўнага тэатра для дзяцей і моладзі «Вольная прастора». Аднак форум прадстаўляе не толькі спектаклі, але і майстар-класы і творчыя сустрэчы. Акунулася ў атмасферу тэатральнага чараўніцтва і наш карэспандэнт Марыя Брэхун. Традыцыйна Магілёў стаў тэатральнай сталіцай Беларусі на цэлы тыдзень. Гледачам прадставілі больш за 20 спектакляў на розных пляцоўках. Давайце разам завітаем на пастаноўкі. Камерны драматычны тэатр з Вологды прывёз у Магілёў монаспектакль пад назвай «Гэта я, Эдыт Піаф». У галоўнай ролі заслужаная артыстка Расійскай Федэрацыі Ірына Джапакава. Эдыт Піяф застаецца легендай французскай музыкі і кіно. Пастаноўка створана паводле п'есы Ніны Мазур і мемуараў спявачкі. У яе жыцці было ўсё: беднасць і сусветныя войны, поспех і слава, трагічнае каханне і мільёны прыхільнікаў. І была музыка, якой Эдыт аддавала ўсю сябе. Это вообще невероятно. Сыграть это невозможно. Спектакль недаром называется «Это я, Эдит Пиаф». Я пытаюсь как бы примерить на себя эту судьбу. Ключевое слово «пытаюсь». И все, что соприкасается, все, что я могу заполнить собой, своей личностью, то заполняется. А зритель уже сам смотрит, насколько это совпадает с их образом Пиаф. У спектаклі гучаць песні. Артыстка Ірына Джапакава абыходзіцца без фанаграмы, спявае ўжывую. Чорная кашуля, чорныя туфлі і штаны. Сцэнічны вобраз актрысы просты. Яе рухі, інтанацыі, эмоцыі і позірк – вось што стварае магію на сцэне. Я вяла жудаснае жыццё, гэта праўда, але таксама жыццё дзівоснае, таму што перш за ўсё я любіла яго. Гэтыя радкі з аўтабіяграфіі легендарнай французскай спявачкі Эдыт Піяф сталі эпіграфам да пастаноўкі рэжысёра Якова Рубіна. Автор вынесла в заглавие «Это я, Эдит Пиаф». Так начиналась каждая аудиозапись великой французской певицы, когда она уже лежала в больнице, ну, перед смертью. То есть она, сколько ей хватало сил, записывала кусок, но перед этим говорила: «Это я, Эдит Пиаф, я лежу в больничной койке, записываю свои воспоминания». И шел блок, что она помнит. Не першы раз удзельнічаў у форуме Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі. Гэтым разам прывезлі спектакль «Заручаны». Гэта дзве гісторыі ў адзін вечар. Гледачы паглыбіліся ў атмасферу Мінска канца 19, пачатку 20 стагоддзяў. У цэнтры ўвагі маладыя дзяўчаты, якія чакаюць свайго шчасця. Хлопцы, для якіх шлюб — гэта спосаб вырашыць асабістыя праблемы, і бацькі, якія жадаюць найлепшага для сваіх дачок. Мы привезли специально именно этот спектакль, потому что это две крайне неизвестные белорусские пьесы. Это конец 19-го, прямо начало 20 века. Они никогда не ставились в белорусских театрах. Может быть, разве на самой заре белорусских театров, когда вот еще были такие полусамодеятельные труппы. Это изумительные, смешные, яркие городские комедии. Это полностью белорусский продукт. Андрей Лобчевский — композитор, это наш белорусский композитор. Он писал музыку, у нас звучит пять песен на стихи Янки Купалы, которые никогда не пелись раньше. Вот в чем уникальность. Ой, што будзем вячэраць? Ой, што будзем вячэраць? Ну, я ўзяла калачыкі, А дзеўка кулачыкі. Разанскі тэатр драмы прадставіў спектакль «Матроская цішыня» па п'есе Аляксандра Галіча. У цэнтры сюжэта сям'я Шульцаў. Абрам Ільіч усю сваю бацькоўскую любоў і фінансавыя сродкі аддае на выхаванне адзінага сына Давіда. Хлопчык праз сілу вучыцца граць на скрыпцы. Бацька матывуе яго перспектывай навучання ў маскоўскай кансерваторыі і выступленнямі на вялікіх сцэнах. «Я зраблю з цябе чалавека», — чуе дзіця з вуснаў бацькі, але паступова сын пачынае ненавідзець яго. У нас спектакль такой тематики немножко «Отцы и дети». Он о любви отца к сыну, о любви невзаимной до определенного момента. И, собственно, спектакль рассказывает о том, что в некоторых вещах можно опоздать, в действительно важных вещах для человека. У спецыяльную праграму форуму былі ўключаны творчыя сустрэчы і майстар-класы педагогаў, драматургаў, артыстаў. Тэатразнаўца Кацярына Марозава правяла сустрэчу па тэме «Тэндэнцыі і пошукі сучаснага тэатра». Цікава, што гэта першы прыезд Кацярыны Барысаўны ў Беларусь. Яна выкладае ў ГІТІСе ў Маскве. Могилев останется в моем сердце навсегда, потому что мое знакомство с Белоруссией произошло не с Минска, столицы, а именно через Могилев. Хотя белорусский театр я встречала на разных фестивалях, и в этом плане у меня есть представление о том, в каких условиях и про что белорусский театр разговаривает, в каких условиях он живет. Сёлета дзейнічала два склады журы — экспертнае і маладзёжнае. Пасля кожнага дня форуму у артыстаў і рэжысёраў была магчымасць разам з экспертамі абмеркаваць свае спектаклі, пачуць пра слабыя і моцныя бакі пастановак. Ну, конечно, это не только работа. Март-контакт – это всегда ожидание какого-то чуда театрального. Безусловно, потому что наша работа с этим связана. И если не будет таких открытий театральных, то, ну, для чего тогда вообще жить и работать в театре? Поэтому ожидание чуда, безусловно. А маладзёжнае журы было прадстаўлена студэнтамі і выпускнікамі ГІТІСа з Масквы. Мы приехали сюда практиковаться, смотреть спектакли, знакомиться с будущими коллегами, потому что, мне кажется, цель любого форума, театрального в частности, это создание единого пространства, это общение с коллегами, с друзьями, которые приехали сюда на этот фестиваль, чтобы пообщаться, чтобы показать свое мастерство, свое творчество. З горада Сергіеў Пасад прыехала трупа драматычнага тэатра «Тэатральны каўчэг» у Дубраве імя протаірэя Аляксандра Меня. Спектакль «Алеся» паводле твора Аляксандра Купрына расказвае гісторыю пра дзяўчыну, якая жыве па сваіх правілах і мае свой погляд на жыццё. Але людзі лічаць яе ізгоем. Яны не імкнуцца зразумець яе, яны імкнуцца толькі ненавідзець Алесю. Вот, я не знаю, раз в год выйду в местечко купить мыло, соли да бабушкин чай. Чай она у меня любит. А так вовсе людей не хочется видеть. Сегодня мы осваивались на прогоне на новой сцене. Новые какие-то мышцы задействуются у актеров, потому что новая площадка, какой-то еще стресс в связи с тем, что мы не дома, и вот это вот какое-то неудобство, она создает какую-то вот новую энергию. Крэда Март-Кантакта — расказаць пра тое, што хвалюе сучасную моладзь, паказаўшы спектаклі маладых рэжысёраў, драматургаў і акцёраў. У планах форуму ствараць новыя праекты, пашыраць геаграфію і далучаць да тэатральнага мастацтва як мага больш моладзі. Марыя Брэхун і Сяргей Юбко спецыяльна для Культурнага тыдня. Луганскі акадэмічны музычна-драматычны тэатр імя Галубовіча, удзельнік міжнароднага маладзёжнага тэатральнага форуму «Март-Кантакт», акрамя Магілёва выступіў у Віцебску, Мінску і Бабруйску ў межах маштабных гастроляў, прымеркаваных да 80-годдзя Вялікай перамогі. У беларускай сталіцы на сцэне Белдзяржфілармоніі калектыў прэзентаваў рок-оперу «Распятае юнацтва». Перад гледачамі разгарнулася гісторыя пра дзейнасць падпольнай моладзевай арганізацыі «Маладая гвардыя». У яе склад уваходзілі каля сотні падлеткаў горада Краснадона. Мы убрали вообще любую персонификацию. У нас здесь нет ни Олега Кошевого, ни Ульяны Громовой. Здесь есть общность молодых людей, которые приняли решение для себя. Это очень важно. Потому что все равно есть вот эта вот параллель какая-то, классическое восприятие Фадеева, это все-таки школьный материал. Тэатр — гэта свет, у якім немагчымае становіцца магчымым. Спецыяльна да Міжнароднага дня тэатра на сцэне Палаца Рэспублікі адбыліся паказы рок-оперы «Граф Монте-Крыста» Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Максіма Горкага у суправаджэнні прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь. Пастаноўка Сяргея Кавальчыка — лаўрэат нацыянальнай тэатральнай прэміі, а заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Руслан Чарнецкі — пераможца ў намінацыі «Лепшая мужчынская роля» за ўвасабленне вобраза Эдмона Дантэса. З нагоды свята міністр культуры Рэспублікі Беларусь выступіў у спектаклі ў галоўнай ролі. Завітаў на паказ і наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Кожны з нас у жыцці можа быць Эдмонам Дантэсам і, пераадолеўшы ўсе выпрабаванні, стаць графам Монте-Крыста. Гісторыю Александра Дюма ў фармаце рок-оперы прапанавалі артысты Горкаўскага тэатра. Не так часта бывае, што міністр культуры на сцэне і танчыць, і спявае, і ўвасабляе розныя вобразы. І рок-опера для Руслана Чарнецкага не чужы жанр, бо гадоў 20 таму ён удзельнічаў нават у рок-гурце «Прайд». Праўда, для выступлення жывым аркестрам спатрэбіліся дадатковыя рэпетыцыі. Да апошняй хвіліны перад выхадам на сцэну адточваліся фінальныя нумары, адладжваўся гук і асвятленне. Начнем с того, мы же драматический театр. Конечно, у нас во главе угла стоит драматическое произведение. Но так как мы все артисты универсальные, и мы можем все, то, в принципе, мы можем принять и правила игры оперные, когда музыка первична. Но у нас тут получается такой симбиоз, в принципе, и оперных правил действия сценического, и драматических. И заезженный сюжет, который существует уже много сотен лет, но до сих пор не потерял он актуальность, но честно и правдиво нарисована реальность. У кастрычніку мінулага года рок-опера «Граф Монте-Крыста» была паказана ў малой зале Дзяржаўнага крамлёўскага палаца ў Маскве. Быў гастрольны тур па гарадах Расіі, але ўпершыню на мінскай сцэне паказ адбыўся ў суправаджэнні заслужанага калектыву прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь. Белорусский зритель знает нас как роковый коллектив. Ну, это очень интересная работа. Спектакль «Граф Монте-Кристо» и сюжет очень интересен. Я помню, когда я читал «Граф Монте-Кристо», два тома, мне показались очень они такие крупные, по 400 страниц. Я вам честно могу сказать, что я начал читать с утра, это было лето, и закончил к следующему утру. Предположим мы, суну нож ему в бок, лучше дольше. Дольше? Точно, допустим, в тюрьме. Посидит он недельки две. Рэжысёр рок-оперы, мастацкі кіраўнік тэатра Сяргей Кавальчык распавёў гісторыю Александра Дюма з дапамогай музыкі, драматычнага вакалу, хору і месцам нават рэчытатыву ў стылі рэп. А як па-іншаму перадасі жыццё марака Эдмона Дантэса, жыццё якога ператвараецца ў пекла імгненна? Ён губляе сям'ю, прафесію, нявесту і трапляе вязнем у вядомы замак Іф. Існуюць розныя інтэрпрэтацыі гэтай гісторыі ў тым жа кінематографе, але пастаноўшчык вырашыў вярнуць гледача да арыгінальнага прачытання кнігі. Гэтая ідэя з'явілася ў яго яшчэ ў 2019 годзе. Тогда Дюма показался Как сегодня модно говорить, козырной картой, потому что эта книга есть у каждого дома, на каждой книжной полке. Ее многие читали, поэтому не надо будет объяснять сюжет, что происходит. Вот. И поэтому расчет именно шел на то, что люди, приходящие в зал, знают, о чем идет речь. То есть мы уже, как художники, имеем право кого-то вырезать, кого-то не вырезать, но люди уже будут понимать, о чем идет речь. Стаўшы графам Монтэ-Крыста, Эдмону ўдаецца адпомсціць сваім ворагам, у тым ліку Данглару, бухгалтару карабля «Фараон», капітанам якога хацелі прызначыць Дантэса. У ролі Данглара заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін. Хочешь правильно жить, дорого придется носить. Если хочешь правильно жить, дорого придется носить. Говорят же, что отрицательных персонажей играть как бы всегда интересно. Интересно, безусловно, но не всегда приятно. Но то, что интересно, это да. Так что я с удовольствием, в принципе, отношусь к себе как к участнику проекта, очень интересного проекта, нестандартного проекта, который уже несколько лет является, пожалуй, самым кассовым для театра Горького и самым таким популярным, ярким. Вот. И вот такая акция творческая с оркестром. Это какой-то новый шаг для нашей рок-оперы, это что-то новое. Сыграць два разы аднолькава немагчыма, прытым у суправаджэнні жывога аркестра. У гэтым яшчэ адно адрозненне ад кінаэкранізацыі. Кожны паказ спектакля непаўторны, і кожны раз бачыш быццам бы новую пастаноўку, на якую з задавальненнем завітаюць яшчэ Алесь Мойскі, Сяргей Юбко, спецыяльна для культурнага тыдня. Найважнейшым з мастацтваў для нас з'яўляецца кіно. Гэты крылаты выраз не страціў актуальнасці і сёння. Кінаіндустрыя была, ёсць і застанецца найважнейшай часткай культуры. На гэтым тыдні падчас кадравага дня кіраўнік дзяржавы ўзгадніў прызначэнне Дмітрыя Сямёнова генеральным дырэктарам нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Да гэтага часу ён працаваў намеснікам начальніка ўпраўлення культуры Мінскага гарвыканкама. Мы віншуем Дмітрыя Сяргеевіча з узгадненнем на новую пасаду і жадаем плённай працы ў галіне кінематографу. Дыялог праз мастацтва. Да Дня яднання народаў Беларусі і Расіі, які будзе адзначацца 2 красавіка, на гэтым культурным тыдні ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў адкрылася выстава «Масты сяброўства. Беларусь-Расія». На ёй прадстаўлены работы сяброў асацыяцыі мастакоў-пленерыстаў Расійскай Федэрацыі, якая аб'ядноўвае каля паўтысячы жывапісцаў не толькі з краіны суседкі, але і з нашай рэспублікі. Увазе наведвальнікаў каля 90 жывапісных і графічных твораў. На іх адлюстраваны беларускія краявіды і чалавек працы. Эта выставка будет путешествовать и дальше по странам союзного государства. Хотели показать Беларусь, насколько это было возможно в рамках нашего пленэра, неизведанную, скажем так, большим количеством россиян и те туристские тропы, которые пока не популяризуют турфирмы. У арт-гасцёўні «Высокае места» ў межах беларуска-расійскага супрацоўніцтва ладзіцца выстава жывапісу мастачкі з Ніжняга Новгорада. Летам Наталья Панкова адзначыць сваё 60-годдзе. Святкаванне круглай даты ўвасобілася і ў самой назве праекта «Каляровы час». Яе карціны знаходзяцца ў калекцыях Маргарет Тэтчер, Сергея Лаўрова, Мсціслава Растраповіча і Галіны Вішнеўскай. Работы Наталіі Панковай адрознівае сапраўдны феерверк фарбаў і эмоцый, мазаічная тэхніка і шчыльнае паветра. Пра галоўную крыніцу натхнення аўтара, сімвалізм вобразаў і містыку ў яе работах, а таксама што творча звязвае яе з беларускай сталіцай, даведалася наша калега Таццяна Жданова. Наталья, здравствуйте. Вас называют одним из самых позитивных живописцев современности. Ваш долг художника, сродни актерскому, всегда при любом настроении на полотне оставлять только самые лучшие эмоции. Я стараюсь, потому что много грустного бывает в этой жизни у всех людей. И у молодежи, и у людей старшего поколения. И очень хочется создать настроение, когда человек может не идти к психотерапевту, а может прийти на выставку, получить удовольствие и уйти окрыленный. Большое счастье, но прежде всего я это делаю для себя, потому что я сама себе создаю это настроение и делюсь им с тем, кто приходит на мои выставки. Однажды вашу живопись сравнили с джазовой импровизацией. А есть ли такие отзывы, которые особенно дороги вашему сердцу? На самом деле музыканты очень любят мою живопись и часто бывают на моих выставках. И мне так повезло, что мои работы у многих музыкантов находятся в коллекциях. в частных собраниях. Вот, например, у Юрия Башмета есть одна из моих работ, которая была написана в 1993 году. Это был его портрет на Сахаровском фестивале в Нижнем Новгороде. Я его выставила, он его увидел и тогда купил. Мои работы у Ростроповича. А от критики вы зависимы? Конечно, меня, как любого человека, критикуют. И я, наверное, бы расстроилась, если бы меня не критиковали. Потому что, когда только хвалят, это значит плохо, мы так считаем. А критикуют, но... Ведь у всех свой взгляд на жизнь, кому-то, может быть, это слишком ярко или слишком позитивно, кто-то хочет, может быть, чего-то более сдержанного. Я отношусь к этому нормально, потому что у меня очень такой большой круг людей, которым это нравится, то, что я делаю, поэтому у меня все в этом плане нормально. Вы называете свой путь в искусстве насыщенным, необычным. А было ли что-то в творчестве, что получилось благодаря и вопреки? Когда вот учился в художественной школе, у меня была прекрасная преподаватель, которая... Мы с ней были на одной волне, она вот как раз чувствовала, как я, и мне было очень комфортно. Когда я поступила в художественное училище, там все стало очень сдержанно, строго, скучно вот в моем понимании. И вот эта моя яркая эмоциональная живопись, она как раз появилась вопреки. То есть вопреки вот этой классической школе, когда вот все нельзя, вот нельзя брать открытый цвет, значит, я беру открытый цвет. Нельзя делать вот такие лаконичные пространства, я их беру. То есть, наверное, вот этот момент есть. А благодаря тому, что рядом очень хорошие люди со мной, мне вообще везет на людей. И надо сказать, что вот и в Минск я приехала, тоже очень много добрых людей, светлых меня окружает. И, наверное, вот это как раз один из источников, почему моя живопись появляется такая радостная, потому что вот есть источник от этой радости. А приходилось ли выбирать между стилями и направлениями в поисках своего лица? Я вот сознательно не искала ничего. То есть у меня прямо оно только как бы само органично появилось. Там единственная была история, которая вот для меня была важной, это мои ощущения, потому что, когда я была маленьким ребенком, я писала легко и радостно, прям вот с удовольствием. А когда уже я стала взрослой женщиной, вот я пишу, и вроде как это работа. Я понимаю, что это неправильное отношение, нужно вернуть себе это ощущение. И вот когда я смогла вернуть ощущение радости от того, что я делаю, тогда и появился мой стиль. То есть он как-то родился вот именно из эмоций. А вы признавались, что никогда никому не подражали в искусстве, а благодаря кому развивался ваш стиль? Я не подражала, но я, естественно, много впитывала, потому что вот мое любимое время – это начало 20 века и конец 19 века. То есть это как раз время, когда можно было... Когда много очень талантливых художников появилось, которые как раз мыслили нестандартно. И, наверное, под впечатлением от этих работ, может быть, я и созрела как художник. Тем более я очень много путешествовала, то есть видела много разных выставок. И, наверное, вот впитывая вот это все так и получилось. То есть это какая-то некая школа. Вас называют современной визитной карточкой Новгорода. В связи с этим статусом чувствуете ли какую-то ответственность? Ответственность, да. Но вы знаете, у меня так получается, что очень много каких-то важных мероприятий проходило либо на фоне моих картин, либо ко мне приходили в мою мастерскую послы очень многих стран с представителями нашего Минроссии в Нижнем Новгороде и наше Министерство международных связей. То есть я хочу сказать, что, конечно, это ответственная позиция, но, вы знаете, есть еще такой момент. Я, кроме того, что сама художник, я еще являюсь куратором разных выставок многих других авторов, что тоже, конечно, привлекает, потому что когда ко мне приходят в гости посол какой-то страны, я рассказываю не только о своем творчестве, но я рассказываю о других художниках, дарю каталоги этих авторов тоже. То есть они уезжают от меня с информацией о неком срезе изобразительного искусства, что сейчас происходит в Нижнем Новгороде. В июне вы отметите юбилей, которому в том числе посвящена выставка в Минске. Что вас связывает с белорусской столицей? Минск для меня всегда город-загадка, потому что я здесь была, когда мне было 14 лет. Детские воспоминания, они особенно яркие. И вот ощущение какого-то праздника, почему-то мне казалось, что все было очень вкусно, было солнечно, и были какие-то очень хорошие общения с ровесниками, которые вот жили в Минске. И у меня было понимание, что я хочу сюда вернуться. У меня было понимание, что я хочу приехать, но я, конечно, не найду уже этих ребят, с которыми я тогда познакомилась, потому что тогда не было интернета, не было вот этой легкости общения. Мне просто захотелось показать, что вот за это время, что я здесь не была, произошло в моей жизни, показать Ее вот как-то с лучшей стороны, со стороны вот живописи. Поэтому я очень рада, что у меня получилось. Ну, такой подарок, наверное, судьбы. То есть подарок к юбилею. Отличный подарок. Мне кажется, даже вот и мечтать лучше. Больш за паўтысячы сучасных твораў мастацтва ад 225 мастакоў з Беларусі. У сталіцы на гэтым тыдні распачаў працу адзін з найбуйнейшых выставачных праектаў краіны — фестываль «Арт-Мінск». Сёлета на яго паступіла больш за 1300 заявак, што з'яўляецца абсалютным рэкордам за ўсе гады правядзення фестывалю. Журы адабрала 550 работ аўтараў з розных гарадоў краіны. Гэта творы, створаныя ў розных тэхніках і відах выяўленчага мастацтва, як у класічных жанрах, так і сучасных напрамках. За гэтыя гады, которые вось ён існуе, паглядзіце, што адбылося. З аднаго боку, штогод выстава мае нейкі свой твар. Я не могу сказать, что тэму, потому что тэму тут не можа быць, потому что на гэтай выставе прадстаўляюцца работы, створаныя амаль што за апошні час. Тут такі вельмі сучасны, актуальны зрэз таго, што ёсць у беларускім мастацтве. Праграму, якая аб'яднала віртуозных музыкантаў, унікальныя галасы і ультрасучасныя сцэнічныя спецэфекты, прапанаваў на гэтым тыдні сімфанічны аркестр Белтэлерадыёкампаніі сумесна з музычным гуртом «Асторыя плюс». На сцэне Цэнтральнага дома афіцэраў публіцы прадставілі новую канцэртную праграму «Драйв Симфони 3D Шоу». Мы знакомы с музыкантами «Астория Плюс», и вот возникла такая идея, почему бы не попробовать совместить ансамбль и оркестр. Были заказаны ряд аранжировок к этому, так сказать, проекту. Новую праграму «Бахіяна», прымеркаваную да 340-годдзя з дня нараджэння Ягана Себасьяна Баха, прадставіў на гэтым тыдні струнны аркестр Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі імя Міхаіла Фінберга. Канцэрт прайшоў у вялікай зале Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Са сцэны прагучалі як лепшыя сачыненні нямецкага кампазітара для салістаў з аркестрам, так і былі прадстаўлены прысвечаныя Баху творы кампазітараў ХХ стагоддзя. Белтэлерадыёкампанія правяла здымкі канцэрта, тэлеверсію якога 5 красавіка можна будзе ўбачыць на тэлеканале «Беларусь-3». Именно с этим коллективом я впервые, да, сотрудничаю и очень был приятно удивлен, поражен высочайшее качество оркестра. Потрясающе звучит, и очень удобно с ними играть. Мы фактически первая репетиция, мы уже без слов понимали друг друга. 52 белых і 36 чорных клавіш. На гэтым культурным тыдні ва ўсім свеце адзначылі Дзень караля музычных інструментаў, або Міжнародны дзень фартэпіяна. Гэта маладое музычнае свята, сёлета яму споўнілася 10 год. Пачынаючы з 2015 года, яно святкуецца ў 88 дзень ад пачатку года па колькасці клавіш на інструменце. Каждый день мы общаемся с творчеством людей, которые оставили просто невероятный след во Вселенной. И мы каждый день общаемся с потрясающими людьми, как Бах, Бетховен, Рахманинов, Чайковский. И вот это общение, оно не только вдохновляет, оно обогащает каждый день. Оно работает как какая-то терапия. Яшчэ больш музыкі, прэм'ер і сустрэч з выбітнымі музыкантамі. Беларуская дзяржаўная філармонія рыхтуецца сустракаць мінскую вясну. 40-ы па ліку фестываль музыкі распачнецца 1 красавіка і працягнецца да 31 мая. Адкрые яго вечар фартэпіянных дуэтаў у малой зале імя Рыгора Шырмы. Усяго ў праграме каля 40 канцэртаў з удзелам калектываў і салістаў Белдзяржфілармоніі, знакамітых музыкантаў і таленавітай моладзі. Публіку чакае сімфанічная музыка, арганная, харавыя выступленні і рамансы ва ўсёй палітры музычнага мастацтва нашай краіны. Пра галоўны тэматычны акцэнт фестывальнай афішы, юбілей 40-й мінскай вясны, а таксама гасцей музычнага свята у наступнай размове. Юрий Николаевич, приветствуем вас. В афише 40-й Минской весны число 40 обозначено римскими цифрами, которые обычно отсылают к размеру большой одежды XL. Таким образом, организаторы хотели подчеркнуть масштаб мероприятия. Про XL я только сейчас подумал. Римские цифры действительно об этом говорят. Ну, в общем, масштаб – это великая победа, поэтому, пусть будет XL. Первый концерт традиционно задает тон всему фестивалю. Какая программа в этот раз даст старт Минской весне? Программой Национального оркестра имени Жиновича. Обычно мы открываем музыкальный фестиваль симфоническим оркестром, но сейчас пропустить проекты академического оркестра имени Жиновича не хочется, потому что у них действительно яркие проекты. Это музыка кино, в том числе и кино на военную тему, и на подвиги народа в годы Великой Отечественной войны. Это и проект их через всю войну, ремикс замечательных песняров, который будет звучать в академическом оркестре. Это еще несколько проектов Национального оркестра имени Жиновича, но есть и другие проекты симфонического оркестра, оркестра Финберга, Купалинки. В каких жанрах представлена в рамках «Минской весны» тема Великой Отечественной войны? Музыкальный фестиваль, значит, жанры тоже музыкальные, за исключением одного очень яркого проекта, посвященного столетию выдающегося актера кино и театра Иннокентия Смоктуновского, который был солдатом войны. Это будет и театральная встреча, и кино, и реминисценции каких-то музыкальных номеров. Легендарная программа песняров через всю войну. Какой она предстанет в исполнении оркестра Жиновича? Почти в подлиннике, потому что там что-нибудь изъять и сделать иначе. Это просто будет аранжировка для оркестра народных инструментов. Но, конечно, там будет вся атрибутика необходимых рок-музыкантов, которые были представлены песнярами, скажем, и солистами оркестра, и приглашенными, безусловно. 85-летие народного артиста Беларуси Эдуарда Ханка, столетие Иннокентия Смоктуновского. Какие юбилеи еще будут в афише «Минской весны»? 340-летие великого Иоганна Себастьяна Баха, который будет отмечаться в органных концертах и в классических программах нашего ансамбля «Классик Авангард» и в камерном оркестре, и в симфоническом тоже. Музыка Баха будет звучать. Какие концертные циклы традиционно прозвучат в рамках «Минской весны»? Отмечу продолжение проекта «Русская фортепианная школа». Это замечательный концерт с молодыми исполнителями из России и Беларуси. Это совместный проект. Много концертов, и в том числе и молодых исполнителей, и уже зрелых. Например, концерт сольный Игоря Оловникова будет перекликаться с молодежными программами, тоже пианистами, тоже скрипачами, тоже нашими молодыми исполнителями. Среди музыкальных проектов традиционный вечер консерватории. Академия музыки всегда готовит в дни Минской весны свой замечательный концерт из коллективов и художественных коллективов Белорусской академии музыки. Какие программы, возможно, вызовут культурный шок у меломанов? Мне бы хотелось, чтобы шок был от каждой программы здесь. Но я думаю, что такие программы обязательно будут. И парад оркестров, это симфонические концерты, это, как всегда, классика перекликается с какими-то новыми сочинениями, премьерами. Я бы еще отметил звезды оперной сцены филармонии. Это наши солисты, и известные, и молодые солисты национальной оперы в проекте Виктора Бабарыкина. Вашему любимому инструменту фортепиано какие программы будут посвящены в рамках фестиваля? Я бы выделил вечера фортепианных дуэтов. Вот в разных ипостасях различные наши гости из России выступят в нескольких вечерах удивительной совершенно музыки для двух фортепиано и в четыре руки. Фортепиано будет звучать в сольных программах наших зрелых музыкантов и молодых исполнителей, солистов филармонии и, конечно, в русской фортепианной школе. Фортепиано вообще звучит и со скрипкой, и в камерном исполнительстве здесь. И мы найдем много в «Минской весне» присутствия моего любимого инструмента. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі прэм'ерамі, выставамі і канцэртамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.